Міністэрства ўнутраных справаў сцвярджае, што пра дакументы, атрыманыя ад іншых дзяржаваў, паведамілі ўжо 6,5 тысяч беларусаў. За захаванне гэтай інфармацыі неўзабаве могуць увесці адказнасць, папярэджвае ведамства. Змены ў закон аб грамадзянстве Рэспублікі Беларусь набылі моц 11 ліпеня. Між іншага, для беларусаў увялі абавязак цягам 3 месяцаў пасля атрымання віду на жыхарства ці іншых дакументаў паведамляць уладам пра іх наяўнасць. Згодна з заканадаўствам, адказнасці за непаведамленне на цяперашні момант няма. Улічваючы, што цяпер за межамі краіны з розных прычынаў жывуць сотні тысяч беларусаў, лічба, якую падае Міністэрства ўнутраных справаў, мізэрная. Гэтак, паводле падлікаў Цэнтру беларускай салідарнасці ў Варшаве, апублікаваных напрыканцы жніўня, толькі ў Польшчы каля 84 тысяч беларусаў маюць часовы або сталы від на жыхарства. Падае Міністэрства ўнутраных справаў і спосабы, якімі грамадзянін, што мае замежныя дакументы, можа пра гэта паінфармаваць. Прапануецца запоўніць бланк паведамлення, размешчаны на сайце Міністэрства ўнутраных справаў. Да заявы трэба далучыць копіі замежнага дакумента. Сабраныя звесткі прапануецца даслаць уладам адным з наступных спосабаў. Размясціць адпаведную інфармацыю на адзіным партале электронных паслуг інфармацыйнай сістэмы platform.gov.by. Для гэтага трэба папярэдне атрымаць электронны лічбавы подпіс і стварыць асабісты кабінет на партале. Таксама можна звярнуцца непасрэдна ў орган унутраных справаў або ў орган дыпламатычнай службы па месцы свайго перабывання. Яшчэ адзін варыянт праз сістэму уліку і апрацоўвання зваротаў грамадзянаў і юрыдычных асобаў. Гэта сайт обращение.бел. І яшчэ адзін спосаб пісьмовы зварот у орган унутраных справаў або дыпламатычнай службы. Начальнік дэпартаменту грамадзянства і міграцыі Міністэрства ўнутраных справаў Аляксей Бягун падкрэслівае, што ведамства будзе распрацоўваць заканадаўства аб адказнасці для тых, хто не паведаміць пра такія дакументы. С учетом достаточно большой активности граждан, органы внутренних дел, а также органы дипломатической службы располагают информацией о наличии определенной категории лиц иностранного гражданства или вида на жительство. Поэтому мы настоятельно рекомендуем гражданам Республики Беларусь в течение этого месяца, когда будет действовать еще соответствующая норма, уведомить органы внутренних дел или органы дипломатической службы о наличии таких документов по той простой причине, что в последующем Министерство внутренних дел будет изучать эту проблематику, а также в случае необходимости будет готовить соответствующие предложения по ответственности граждан Республики Беларусь, которые своевременно не направили нам соответствующее уведомление. Для цяперашняй улады падазронамі з'яўляюцца ўсе беларусы, што з'ехалі з краіны, кажа палітычны аглядальнік і аўтар праграмы «Двубой» Віталь Цыганкоў. Калі была прынята норма, паводле якой беларусы павінны паведамляць пра свае дакументы ў замежных краінах, там грамадзянства ці нават права на жыхарства, то, конечно, людзі в соцсетках весяліліся, а што будзе, калі не паведамім, ніякай нормы, ніякае, ну, скажем, пакаранне з этого не было. Ну, вось, в гэтым жыцці няма ніякай такой, скажем, фантазіі, якая б не могла ажыццявіцца. Мы рождены, чтобы Кафку сделать былью. І тут цяпер вводзіцца нейкае пакаранне, пакуль невядома, якое яно будзе, ну, відавочна, магчыма, нейкі штраф, магчыма, яшчэ што-небудзь. Так што, ну, улада працягвае свае дзеянні па пакаранню ўсіх тых людзей, якія жывуць за межамі Беларусі, незалежна, яны палітычна абгрунтавана там жывуць, з-за палітычных матываў ці даўно з'ехалі да 2020 году. Все роўна яны, скажем так, ворагі, яны падазроныя, нелаяльныя, іх трэба караць. Даволі смешная сітуацыя, калі ўлада заяўляе, што она мае все гэтыя звесткі, хто там падаўся на грамадзянства ці мае часовы побыт, але чаму тады яна просіць у людзей гэтыя звесткі падаць? Ну, самой справе беларускія ўлады не маюць. Ну і, в прынцыпе, людзям, которые маюць такія дакументы, тут шмат чаго можна нашкодзіць. Ну, перш за ўсё, матэрыяльныя нейкія дзеянні, як прымусіць іх плаціць там поўныя камунальныя паслугі, як дармаедам, бо многія людзі жывуць дэ-факта па 20 гадоў за мяжой, маюць грамадзянства іншай краіны і маюць беларускі пашпарт, і нікуды ад яго не адмаўляюцца, прыязджаюць па беларускім пашпарце там
І з пункту гледжання беларускай дзяржавы яны жывуць в Беларусі, яны не выходзяць статыстыку тых, хто з'ехаў. Но цяпер вось такой вальготнасці, відаць, не будзе, і дзяржава хоча правесці такі вельмі рэзкі водападзел на нашых і вашых. Абмяркуем гэтую тэму з Артёмам Праскаловічам, юрыстам народнага антыкрызіснага ўпраўлення, які завітаў да мяне ў студыю, а таксама Андрэем Астаповічам, былым следчым, прадстаўніком ініцыятывы «Былпол», які з намі на відэасувязі. Вітаю, спадарства. Добрый вечер. Спадар Андрэй, першае пытанне да вас. Мы маем больш за 3 дзесяцігоддзі незалежнасці Беларусі, і за гэты час выехала вялікая колькасць беларусаў. Беларусы насамрэч выязджалі не толькі пасля 20-го года. І вось цяпер праз 3 гады пасля 20-го мы маем такую ініцыятыву ад уладаў. Чаму менавіта цяпер? Чаго яны дамагаюцца, на ваш погляд? Сложно утверждать, что у них именно какие конкретные цели они перед собой ставят такими действиями, но проблема значительно выросла с 2020 года по количеству людей, именно трудоспособного населения, уехавшего из страны. И поэтому им необходимо провести учет и понимать, какое количество действительно уехало, они не могут его провести. Не могут понимать, кто на постоянной основе собирается остаться за границей и имеет какие-либо, скажем так, документы, оказывающие им возможность длительного нахождения. Плюс они уже в рамки врагов возводят, наверное, всех, кто находится в настоящий момент и собирается находиться длительное время за территорией Беларуси. И таким образом они хотят провести фильтрацию. Также надо не забывать о госаппарате, и они боятся, чтобы их сотрудники, как органов внутренних дел, там, других силовых ведомств, так и государственного управления, чтобы не имели таких документов и не имели возможности в любой момент экстренно выехать за границу. Потому что в нынешний момент они меняют постоянно, совершенствуют свое законодательство для репрессий и начинают вводить новый электронный паспорт, и как в России забирать загранпаспорта, чтобы госслужащие, все, кто находится на государственных каких-нибудь работах, не могли покидать страну именно из-за замены данного документа, и загранпаспорт находился бы в отделе кадров. И другой вариант еще по старым паспортам. Они просто собирают при устройстве на работе, при очередной какой-либо проверке, каждую, там, допустим, декаду или каждые там, 3 месяца, каждые полгода, и проверяют на наличие виз. Такой процесс, естественно, позволяет выявлять людей, которые получили визу и могут выехать из страны на госслужбе находясь. Но если эти же люди имеют вид на жительство, гражданство и все остальное, они не имеют никакой возможности, скажем так, их контролировать. И они хотят этот контроль установить. Спадар Артём, ці вы пагадзіцеся з тым, што ў першую чаргу сістэма шукае ворагаў сярод сваіх? Так, я цалкам згодны з усімі варыянтамі, якія прагаварыў Андрэй. Гэта выявіць тых, хто не лаяльны рэжыму. Зразумела, што той, хто глядзіць, мае магчымасць ездзіць у дэмакратычныя краіны, ён з большай ступені не пагодзіцца з тым, што адбываецца ў краіне. Ну, а таксама паставіць на ўлік такіх грамадзян для таго, каб прымаць нейкія захады. Мы разважалі з калегамі наконт таго, што гэта можа быць класічная там 100% камуналка, 100% там атрымання адукацыі, медыцынскіх паслуг і так далей. Для чаго гэтая база можа спатрэбіцца рэжыму, незразумела, але варта апынуцца ў ёй як мага пазней, каб не даваць гэтыя дадатковыя інструменты ў рукі гэтай машыне. Ну вот акурат пра базу. Праваабаронца і сузаснавальнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак пракаментаваў заяву Міністэрства ўнутраных спраў пра тое, што яны нібыта маюць звесткі пра людзей з замежным грамадзянствам ці з дазволам на жыхарства. Што ён напісаў у твітары вашай увазе? Абсалютна не сябруе спадар Бягун, кіраўнік дэпартамента, з фармальнай логікай. Калі ж у вас ёсць база тых, хто мае ВНЖ і грамадзянства, то навошта людзей прасіць зрабіць самаданос? У вас жа і так ёсць усе дадзеныя. Нестыковачка. Спадар Андрэй, калі ласка, распавядзіце нам, ці сапраўды іх можа быць такая база? Калі можа быць, то адкуль?
Сложно говорить про некоторые вещи, чтобы лишнего не говорить. Но мы обладаем, наверное, теми же возможностями, как все госорганы силового блока вместе взятые. И именно данных сведений систематически не собиралось. Не было такого. И поэтому заявлять о том, что эти сведения у них есть, это заведомо ложь. Единственное, что они могли составить из всех 10 миллионов на те указанные 6 тысяч человек, это тот, кто добровольно в какой-либо период, где-либо там даже получая ГАИ, документы, права или в других местах, где это предусмотрен данный пункт, они просто добровольно указывали данные сведения. И проанализировав данные источники, они просто собрали по горсточке и вот эту цифру из 6 тысяч или сколько они там заявили. Системной базы в отношении всех граждан Республики Беларусь, которые имеют данные документы, которые их в нынешний момент интересуют, у них нет. Спадар Артём, пакуль што мы не маем пакаранняў, так? То бок яны яшчэ не прыдумалі. А на ваш погляд, што яны могуць прыдумаць? Якое это можа быць пакаранне, калі яны беларусы не будуць паведамляць? Ну, відавочна, што адміністрацыйны штраф, хутчэй за ўсё, але тут варта сказаць, што вось спадар Бягун пужае людзей, кажа, бяжыце хутчэй, пакуль не згаслі гэтыя 3 месяцы, якія вам далі на тое, каб вы склалі гэтую заяву. І тут, канешне, таксама варта адзначыць, што ў адной толькі Польшчы 65 тысяч відаў на жыхарства было выдадзена па стан на пачатак бягучага года. І калі яны кажуць пра 6,5 тысяч, то, як вось азначае слушна спадар Андрэй, гэта хутчэй за ўсё тыя дадзеныя, якія ўжо маглі быць, якія яны сабралі з тых жа дзяржслужачых, якіх абавязалі здаць карту паляка, умоўна кажучы. Спадзяюся, што рэжым не пойдзе на тое, каб уводзіць заднім числом адказнасць за нібыта парушэнне заканадаўства. Вось таму заклікаў беларусаў, працягваю заклікаць, самастойна не нясіце свае персанальныя звесткі ў рукі рэжыму. Калі закон такі яны захочуць прыняць, пра гэта стане ўсё ж такі вядома. Ну, не закон, а распараджэнне часовай акупацыйнай адміністрацыі, я б так называў. Што яшчэ тут важна адзначыць? Тое, што законным шляхам яны ніяк не могуць атрымаць гэтыя звесткі, толькі ад чалавека добраахвотна або ў такіх канфліктных сітуацыях на мяжы, калі памежнік пытае, на якой падставе вы збіраецеся ўязджаць у Польшу, Літву і так далей. Калі ў чалавека няма візы, ён вымушаны сазнацца ў тым, што яго ёсць нейкі іншы дакумент. Ну, вот акурат, і што ў такой сітуацыі тады рабіць? У такой сітуацыі, калі адказнасць усё ж такі ўвядуць, гэтая катэгорыя грамадзян павінна будзе яшчэ раз прааналізаваць, як часта яны ездзяць, змогуць яны абысці патрабавання памежніка ці не, наколькі яны хочуць, не хочуць заплаціць гэты штраф, які яго памер будзе на той момант і так далей. На сённяшні дзень казаць пра гэта, я думаю, што заўчасна ўсё ж. Але можам мы увогуле сказаць, што, магчыма, гэта праблема перабольшаная, то бок тая колькасць беларусаў, якія сапраўды маюць што хаваць і не хочуць стычнасці з рэжымам, яе не так шмат. Не, якраз такі тыя грамадзяне, якія маюць у пісулькі рэжыма напісана дакументы, якія даюць права на нейкія іншыя ільготы, паколькі гэта не патлумачана, і ў разуменні рэжыма пад гэта можа патрапіць усё, што заўгодна. Нейкая стыпендыя, нейкая сацыяльная дапамога ад замежнай дзяржавы без выдачы сталых дакументаў на знаходжанне, яна ўсё роўна можа быць трактавана рэжымам вось так. І яна можа быць трактавана грамадзянінам так. Ён побяжыць хутчэй здаваць гэтую інфармацыю, каб пазбегнуць таго штрафа і пакарання, якога яшчэ няма. Ну і самае малое ад 300 до 500 тысяч па выніках рэпрэсій 2020 года знаходзяцца беларусаў за мяжой, яны вырашаюць свае пытанні бытавыя, юрыдычныя, тут яны валодаюць нейкімі дакументамі. Частка з іх, канешне, не вяртаецца на сённяшні дзень за рэпрэсію ў Беларусь, але гэта тая патэнцыйная колькасць, пра якую рэжым хацеў бы мець інфармацыю, каб выкарыстоўваць у сваіх інтарэсах. Колькасць людзей вялікая вельмі. Спадар Артём кажа пра тое, што лепш не паведамляць, але мы ведаем, спадар Андрэй, што беларусы вельмі паслухмяныя. Вашая парада, што рабіць? Она аналогична абсолютно, тем более в нынешний момент ответственности нет. И
быстрее всего это необходимо вводить даже с учетом того, что там сейчас не до законов, и все их любимые высказывания, и то, что они уже пределов никаких не видят в качестве репрессий, все равно они не могут привлекать к ответственности за вот нынешнее неуведомление по, скажем так, без внесения изменений в законодательство. И задним числом, что вы не сообщили, так это не работает. То есть тот сотрудник, который давал такой комментарий, очень какой-то недалекий, если мягко сказать, потому что в том законе, согласно которому они вносили изменения, который в нынешний момент действует, ответственность не прописана. И только внеся изменения в законодательство, прописав эту ответственность, именно с того момента, как он вступит в законную силу, тогда и будет эта ответственность прописана, тогда с этого момента устанавливается какое-либо наказание, которое они выдумают, о том, что ты не сообщил. Если люди хотят попасть еще в дополнительные базы данных, которые будут стопроцентно как база беспорядки, использоваться для каких-то репрессионных методов или же для залатывания дыр в бюджете, то это их право, никто не может им запретить. Но я бы лично, если бы мог бы находиться на территории Беларуси, скажем так, безопасно и там находился, увидев данное сообщение, я бы его проигнорировал и никуда бы свои данные не давал. Дзякую, спадарства, за гэтую размову. Нагадаю, Андрэй Астаповіч, былы следчы, прадстаўнік ініцыятывы «Байпол», і Артём Праскаловіч, юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, былі маімі і спадарства госцямі.